Броні нас од мору, Марія. Ty, coś płomieni innych наш omija, broń nas od ognia, zdrowaś Maryja, spraw, niechaj pożar dom nasz omija, broń nas od ognia, zdrowaś Maryja. Ty w całym życiu łagodna, cicha, daj niech pokojem kraj nasz oddycha. Niech duch niezgody nas nie rozbija, broń nas od wojny, zdrowaś Maryja. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Мае дарагія, сёння святая Імша з фармулярам Маці Божай Міласэрнасці. Трываем у часе перэгрынацыі, наведвання абраза Маці Божай Міласэрнасці нашай парафіі. Прагнем праз заступніцтва Маці Божай маліцца за наш касцёл, касцёл Гродзенскі, касцёл, у якім мы жывём, збаўляемся, які нам у спадчыну пераказалі нашыя продкі. Прагнем маліцца, каб гэты касцёл праз заступніцтва Маці Божай узрастаў у святасці. Інтэнцыя сённяшняй святой імшы: памерлую Владыслава Казлова, 13 гадавіна. Будзем маліцца аб ласку вечнага жыцця ў нябесным валадарстве. Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy i słabości, abyśmy godnie uczestniczyli w Najświętszej Ofierze. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i Wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Wszechmogący Boże, okaż pomoc Twojemu ludowi, aby, oddając cześć Najświętszej Maryi Pannie, Matce Miłosierdzia, przez jej wstawiennictwo uzyskał Twoje miłosierdzie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Чытанне кнігі мудрасці Сіраха. У тыя дні з'явіўся Ілля, прарок, як агонь, і слава ягоная палала, як паходняя. Ён наклікаў на іх голад і стараннасцю сваёй зменшыў іх колькасць. Слова Пана ён замкнуў неба і тройчы спасылаў з яго агонь. Як праславіўся ты, Ілля, сваімі цудамі, і хто можа пахваліцца, што ён роўны табе? Ты ўваскрасіў мёртвага са смерці і вывеў з адхлані словам Найвышэйшага. Прывёў каралёў да згубы, а знатных скінуў з іх ложа. На Сінаі ты пачуў абвінавачванне, на Горабе выкананне правасуддзя. Ты намасціў каралёў для помсты і прарока сваім паслядоўнікам. Ты, які быў забраны ў агністай віхуры, у калясніцы вогненных коней. Пра цябе напісана, што ты захаваны для падведных часоў, каб суняць гнеў, перш чым ён стане шаленствам, каб звярнуць сэрца бацькі да сына і аднавіць пакаленне Якуба. Шчаслівыя тыя, хто бачыў цябе і хто ў любові заснуў, бо і мы, напэўна, жыць будзем. Калі Іллю схавала віхура, Елісей напоўніўся ягоным духам. У дні свае ён не баяўся ніякага ўладара, і моцай ніхто яго не перамог. Не было для яго нічога цяжкага, і мёртвае цела ягонае прарочыла. У жыцці сваім чыніў ён цуды, і пасля смерці былі дзіўныя справы ягоныя. Гэта слова Божае. Niech sprawiedliwi weselą się w Panu. Niech sprawiedliwi weselą się w Panu. Pan króluje, wesel się ziemią, radujcie się, liczne wyspy. Oblok i ciemność wokół Niego, prawo i sprawiedliwość podstawą Jego tronu. Niech sprawiedliwi weselą się w Panu. Przed Jego obliczem idzie ogień i dokoła pożera Jego nieprzyjaciół. Jego błyskawice wszechświat rozświetlają, a ziemia drży na ten widok. Niech sprawiedliwi. Góry jak wosk topnieją przed obliczem Pana, przed obliczem władcy całej ziemi. Jego sprawiedliwość rozgłaszają niebiosa i wszystkie ludy widzą Jego chwałę. Niech sprawiedliwi weselą się w Panu. Niech zawstydzą się wszyscy, którzy czczą posągi i chlubią się bożkami. Niech wszystkie bóstwa hołd mu składają. Niech sprawiedliwi weselą się w Panu. Alleluja, Alleluja. Otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym wolamy Abba Ojcze. Alleluja, Alleluja. Pan z wami. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Калі моліцеся, не гаварыце шмат, як язычнікі, бо яны думаюць, што ў шматслоўі сваім пачутыя будуць. Не будзьце ж падобнымі да іх, бо ведае Айцец ваш, у чым вы маеце патрэбу, раней, чым вы папросіце ў Яго. Таму так маліцеся: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Калі вы будзеце дараваць людзям правіны іх, то Айцец ваш Нябесны даруе і вам. А калі не будзеце дараваць людзям, то і Айцец ваш не даруе вам правінаў вашых». Гэта слова Пана. Сядзем на хвілінку. Мае дарагія, перажываем перэгрынацыю, і, можна сказаць, праз гэтую перэгрынацыю біскуп гродзенскі Уладзімір таксама разам з усім касцёлам дзякуем Богу за дар нашага касцёла, дар менавіта касцёла, не будынку, але таго, што мы нарадзіліся у касцеле. Тое, што некалі вера нашых бацькоў прынесла нас да касцёлу, каб мы былі ахрышчаныя. І гэтая вера таксама была ім пераказана кімсьці. Напэўна, іх бацькамі, можа, дзядулямі, бабулямі. Мы сёння удзячныя Богу менавіта за тое, што мы ў спадчыну гэты дар веры атрымалі. І па загаду біскупа, менавіта рыхтуючыся да святкавання 35-годдзя існавання нашай дыяцэзіі, як можна сказаць, такой адміністрацыйнай адзінкі, мы перажываем перэгрынацыю. Менавіта ксёндз біскуп кіруе нашу увагу ў бок Маці Божай, якая з'яўляецца галоўнай заступніцай гродзенскай дыяцэзіі, бо некалі менавіта пад кіраўніцтвам біскупа Лютверны гродзенскага касцёла даверыў свой лёс, сваю апеку заступніцтву, асабліваму заступніцтву Маці Божай міласэрнасці. І мы хочам менавіта праз яе маліцца і яе дапамогі заклікаць у нашых патрэбах, у тых клопатах і радасцях жыццёвых, якія мы перажываем на нашым пілігрымім шляху да неба. І, напэўна, перэгрынацыя, якую мы перажываем, яшчэ раз кіруе нашыя вочы ў бок Найсвяцейшай Багародзіцы, запрашае чарговы раз углядацца ў прыклад яе жыцця, прыклад яе веры. І, можа, менавіта ў кантэксце сённяшняй святой імшы прыклад таксама яе малітвы, бо у Евангелі мы пачулі менавіта тое, якая павінна быць нашая малітва. Напэўна, мае дарагія, як я ўжо казаў некалькі дзён і учора, і пазаўчора, адным з галоўных такіх думак, які я хацеў бы данесці, менавіта перажываючы гэтую перэгрынацыю, гэта малітва за наш касцёл. Малітва, якая у жыцці хрысціяніна павінна выходзіць па-за абшары свайго ўласнага жыцця. Напэўна, гэтая перэгрынацыя паказвае нам неабходнасць малітвы. За супольнасць, якой з'яўляецца касцёл. Неабходнасць менавіта гэтага, калі так правільна казаць, сацыяльнага кірунку нашай малітвы. Я ўжо прыводзіў прыклад, праўда, Маці Божай на вяселлі ў Кані Галілейскай, праўда, калі яе думкі былі скіраваныя не толькі на яе, але таксама і на тую супольнасць, якой яна была, таму што праблемы і клопаты той супольнасці, у якой мы прабываем, не могуць быць не нашымі. Не можна жыць у свеце, ў супольнасці, у якой ёсць якіясьці клопаты, і казаць: «Але ж мяне гэта не датычыцца, бо я не такі, бо ў мяне гэтых клопатаў няма». Мае дарагія, яны ёсць. Таму што касцёл — гэта цела Хрыстовае, якое мы будуем. І Біблія вельмі выразна кажа, калі адзін з членаў гэтага цела, праўда, баліць, то баліць усё цела. Па прыкладу свайго ўласнага цела мы таксама ведаем, праўда, як нам нешта далягае, як забалела, ну то не можна сказаць, што, праўда, калі баліць рука, ну то ўсё остальное добра сябе пачувае. Не, чалавек увесь пакутае. Падобная справа у супольнасці. Мае дарагія, і таму менавіта малітва, яна павінна быць скіраваная таксама і на тое асяроддзе. Мы павінны маліцца не толькі за сваё падворка. Праўда, бо як то моя хата с краю, і добра, што яна с краю, праўда, я больш нічого не хачу ведаць. Не. І як ужо казаў, праўда, такі вельмі добры прыклад такой малітвы дае Найсвяцейшая Багародзіца. Маці Божая, якая у Бібліі мы не знойдзем, праўда, мнагаслоўя Маці Божай. Дакладна чуем наадварот: яна ў цішыні свайго сэрца захоўвае пэўныя справы, якія даручае Богу. Але у цішыні гэтага сэрца адбываецца таксама вельмі многа. І яна дасканала выконвае тое, што ей Езус Хрыстус давярае з крыжа: «Гэта сын твой». Яна ў гэтай ціхай малітве дасканала давярае Богу увесь люд Божы. Усіх тых, хто да яе звяртаецца як маці, таму што у гэты ж самы момант Езус Хрыстус кажа: «Гэта ваша маці». Мае дарагія, і мы сёння у Евангелі таксама пачулі яшчэ пра малітву «Ойча наш». Менавіта на пачатку: «Не гаварыце шмат, бо як язычнікі, бо яны думаюць, што ў мнагасловіі сваім будуць пачутыя». Мае дарагія, насамрэч гэта датычыцца вельмі часта і нашага жыцця, бо вельмі часта мы так стаім і думаем, як это Богу сказаць, што мы хочам, як это данесці яму, што мы хочам. Можа, гэтыя словы не заўсёды маюць аж такую вялікую вартасць. Значна большую вартасць мае наш давер да Бога. Значна большую вартасць мае нашае перакананне ў глыбіні душы, што Бог можа нас пачуць, што Бог можа зарадзіць нашым праблемам. Даверыць яму не толькі ў словах, але таксама і ў учынках нашага жыцця давяраць яму. Ну і далей зноў ж такі малітва «Ойча наш», як прыклад такой сапраўднай добрай малітвы. Але, мае дарагія, можна «Ойча наш», праўда, заўсёды можна перабіраць гэтыя просьбы, але я сёння хацеў бы таксама звярнуць увагу, што гэтыя просьбы у малітве «Ойча наш», хто ведае, сколькі іх ёсць? Семь. Ну, видите, дакладна сем просьбаў у малітве «Ойча наш», яны таксама маюць менавіта розныя кірункі. Яны сканцэнтраваныя на Направленая, можа, на розныя сферы жыцця. Тут ёсць і праслаўленне Бога, тут ёсць і «Прыйдзі валадарства тваё», а валадарства, як мы ведаем, праўда, складаецца зноў ж такі вось гэты сацыяльны кірунак, пра які мы кажам. Будзь воля твая, давер да Бога. Хлеба нашага, нашыя штодзённыя патрэбы, наш матэрыяльны дабытак, даруй правіны нашыя, перапрашэння, навучы нас прабачаць іншым. Зноў ж такі, праўда, кірунак адносін з другім чалавекам. Беражы нас ад зла, беражы нас ад спакусы, не дазваляй, каб зло панавала над намі. І, мае дарагія, можа, варта таксама сёння звярнуць увагу і на прыклад гэтай малітвы, на тыя кірункі, задаць сабе пытанне, а ці клапоціць мяне гэта? Ці, можа, я выбіраю только некаторыя, якія мне неабходныя, бо хлеба штодзённага гэта так. Вось. Але іншае. Ад зла беражы, ну, гэта таксама так. Але ці клопатам нашага жыцця з'яўляецца валадарства Божае ў гэтым свеце? Ці клопатам нашага жыцця з'яўляецца перакананасць да волі Божай? Не толькі мая, але, можа, і таго асяроддзя, той супольнасці, у якой я жыву. Ці малюся я за тое, каб мы разам, ідучы да Бога, праслаўлялі Яго? Ці малюся я за тое, каб нам было не абыякава воля Божая? Нам не як чалавеку, але нам як народу Божаму. Мае дарагія, бо гэта вельмі важна. Заўважце, я ўжо казаў, яшчэ паўтару, мы ў спадчыну атрымалі каталіцкае асяроддзе, ў якім жывём, у якім, ну, мне падабаецца гэтае слово, збаўляемся, праўда, бо все мы пакліканыя да збаўлення. Вось. І гэта вельмі вялікі дар. Ці клапоціць нас пра тое, каб гэта асяроддзе было надалей? Заўважце, мае дарагія, свет вельмі часта змяняецца. Свет вельмі часта змяняецца і прапануе іншыя формы жыцця. І мы так часам сумам глядзім і кажам: «О, яшчэ адно-два пакаленні адыдзе, як гэта будзе выглядаць?» Ці молімся мы аб гэтым? Не толькі ў кантэксце сваёй уласнай бяды, свайго ўласнага перажывання і панадворка. Я, можа, прывяду такі прыклад, вельмі часта можна пачуць: «Божа, ксендза, дзеці да касцёла не ходзяць, унукі да касцёла не ходзяць». Але гэта сваё панадворка. Ці молімся мы за тых чужых дзяцей, якія таксама да касцёла не ходзяць, за тых чужых унукаў, за тых, ну, людзей, якія прапануюць іншы стыль жыцця, не хрысціянскі, не каталіцкі? Бо гэта таксама вельмі важна. І, напэўна, сённяшняе перажыванне перэгрынацыі і вось гэты аспект малітвы за касцёла прыкладам гэтай такой малітвы, добрым прыкладам з'яўляецца Маці Божая, бо яе клапацілі справы. І яе па сённяшні дзень клапоцяць справы, бо усе мы яе дзеці. Ці адчуваем мы гэты клопат? Можа, не ў кантэксце, праўда, мацярынства чы айцоўства, але ў кантэксце быцця адной вялікай парафіяльнай сям'ёй, брацтва і сястрынства. Мае дарагія, вельмі важна пра гэта падумаць, таму што я ўжо казаў і яшчэ раз паўтару, гэта наш касцёл, гэта наша спадчына, не будзе другога. Няма сэнсу марыць пра якісьці другі, бо ён наш, таму што мы яго ствараем. І мы за яго адказныя. Таму, мае дарагія, няхай нашыя просьбы і малітвы, якія мы ўзносім праз заступніцтва Маці Божай, а сёння яшчэ ёсць гэтая аказыя памаліцца, праўда, індывідуальна, таму што кожны з нас, праўда, мае і сваё. Я не кажу, што за сваё не трэба маліцца, сваё таксама вельмі важна. Але таксама няхай там будзе вось гэтая адказнасць за наша агульнае, бо яно не менш важнае. Мы ўсе дакладна разумеем, праўда, як часам мы так перажываем: ой, каб нашае дзіцё, дзе, праўда, не патрапіла ў дрэнную якуюсьці кампанію, праўда? Каб нашае дзіцё, таму што мы ведаем, як яно патрапіць у дрэнную кампанію, яно там дрэннаму навучыцца. Як супольнасць, праўда, прапануе хрысціянскі стыль захавання, то новыя члены гэтай супольнасці будуць вучыцца хрысціянскаму захаванню. Як яна будзе прапанаваць іншы, ну, то будуць іншаму. Таму гэта неверагодна важна. Таму, мае дарагія, няхай вось гэтае перажыванне перэгрынацыі, няхай яна будзе таксама за ахвотай, наследаваннем Найсвяцейшай Багародзіцы ў яе матчынным клопаце пра касцёл. Няхай гэта будзе таксама наш клопат, які будзе знаходзіць месца ў нашых малітвах, якія мы штодзённа узносім да Пана Бога. Амэн. Праз Марыю, Маці міласэрнасці, якая дапамагае кожнаму, хто да яе звяртаецца, узнясём да нябеснага Айца нашыя просьбы. Праз Марыю, Маці міласэрнасці, Маці Касцёла, молімся, каб Езус Хрыстус сцярог сваю аўчарню і памнажаў яе ва ўсім свеце. Цябе просім. Праз Марыю, Маці міласэрнасці, Маці Божага Сына, молімся за святога Айца Льва XIV, намесніка Хрыста на зямлі, каб ён быў напоўнены Божым Духам і паказваў усім людзям шлях да Збаўцы. Цябе просім. Праз Марыю, Маці міласэрнасці, Маці добрай рады, молімся за ўсіх кіруючых краінамі свету, каб яны шукалі святла і мудрасці ў Божым Слове. Цябе просім. Праз Марыю, Маці міласэрнасці, Маці прачыстую, молімся за ўсіх, хто заблукаў на бездарожжы жыцця, каб яны знайшлі ў Езусе сілу для перамены жыцця. Цябе просім. Праз Марыю, Маці міласэрнасці, молімся за усіх памерлых, у спосаб асаблівы ў сённяшняй святой імшы за памерлую Уладыславу Казлову, 13-ю гадавіну, каб праз малітву Маці Божай яны атрымалі міласэрнасць ад Бога, адпушчэнне грахоў і радасць прабывання ў хвале нябеснай. Цябе просім. Праз Марыю, Маці міласэрнасці, нашу нябесную Маці, молімся за нас саміх, каб у нас і праз нас выяўлялася Божая міласэрнасць. Цябе просім. Божа, даўца ўсялякай ласкі, просім Цябе пра заступніцтва Маці міласэрнасці, выслухай нас, якія сёння да Цябе ўсклікаем, праз Хрыста Пана нашага. Jo, Matko miłosierdzia, co w ostrej bramie tron swój masz, do Ciebie śpieszę w każdej biedzie, a Ty nam zawsze pomoc dasz. Do Ciebie śpieszę w każdej biedzie, a Ty nam zawsze pomoc dasz, bo jesteś Matką miłosierdzia, Król miłosierdzia to Twój Syn. Niesie On światu swe orędzie, miłości przebaczenia win. Niesie On światu swe orędzie, miłości przebaczenia win. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Z rąk Twoich na cześć. Boże, Ty przez przedziwną wymianę darów dokonującą się w tej ofierze czynisz nas uczestnikami swojej boskiej natury. Spraw łaskawie, abyśmy, poznając dzięki szczególnej pomocy Najświętszej Maryi Panny Twoją prawdę, stosowali do niej swoje życie przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie, abyśmy Ciebie wielbili, oddając cześć Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy. Ona, zgadzając się na Twoje słowo, stała się Matką Jezusa Chrystusa i przyjmując całym sercem Twoją zbawczą wolę, jako pokorna służebnica poświęciła się dziełu swojego Syna. To, co Ewa straciła przez niewierność, Maryja odzyskała przez wiarę i stała się dla pielgrzymującego ludu znakiem pociechy i niezawodnej nadziei. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie razem z nimi, wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o zmarłej Władysławie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, Ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Michałem Archaniołem, świętym Antonim i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, byśmy zawsze wolni od grzechu, bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój nam wszystkim. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiony. Już przyszedł Jezus ukochany, by leczyć wszystkie nasze rany. Pan ziemi i jasnego nieba w postaci przyszedł wina chleba. O Jezu, Ty się łączysz z nami, więc serca nasze Ci składamy. Twa miłość zawieść nas nie może. Błogosław nam Boże. O Jezu, Więc serca nasze Ci składamy. Twa miłość zawieść nas nie może. Błogosław nam, Boże. Pan prosi, stół nakryty czeka. Bóg zniża się aż do człowieka. Najmilsza uczta rozpoczęta, przedziwna Jego dobroć święta. O Jezu, Ty się łączysz z nami, więc serca nasze Ci składamy. Twa miłość zawieść nas nie może. Błogosław nam, Boże. O Jezu, Ty się łączysz z nami, więc serca nasze Ci składamy. Twa miłość zawieść nas nie może. Błogosław nam, Boże. Pan ma wielką moc, Pan ma wielką moc, w nim cała nasza siła. Alleluja, alleluja, w nim cała nasza siła. Alleluja. Pan ma wielką moc, Pan ma wielką moc, w nim cała nasza siła. Alleluja, alleluja, w nim cała nasza siła. Alleluja. Pan ma wielką moc, Pan ma wielką moc, w nim cała nasza siła. Alleluja, alleluja, w nim cała nasza siła. Alleluja. Módlmy się. Posileni tak wielkim darem prosimy Cię, Boże, spraw, abyśmy przez stawiennictwo Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna korzystali z łaski dającej zbawienie i nigdy nie przestawali Cię wielbić przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Мае дарагія, як ужо казаў, яшчэ сёння будзе магчымасць прыватнай адарацыі, малітоўнага чування пры абразе Маці Божай, малітвы пра заступніцтва Маці Божай да гадзіны 15:30, а гадзіне 15:30 будзе невялічкая таксама супольная малітва, і абраз Маці Божай Міласэрнасці будзе перавезены ў парафію Жупраны, дзе таксама адтуль далей будзе наведваць. парафіі нашага дзеканату і ўсёй Гродзенскай дыяцэзіі. Сардэчна запрашаю яшчэ таксама да асабістай малітвы. Праз хвіліну будзе выстаўленне Найсвяцейшага Сакраманту. Памолімся словамі літаніі да сэрца Езуса Хрыста, адпраўляючы чэрвеньскае набажэнства. Пан з вамі. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. O Zbawcza Hostyjo godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych Ci, daj siłę pomoc ześlij nam, jednemu w Trójcy władcy ziem. Niech będzie chwała w każdym czas. Niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, услышь нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynią Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności. Się nad nami, serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiluj się nad nami, serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiluj się nad nami, serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiluj się nad nami, serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiluj się nad nami, serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiluj się nad nami, serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiluj się nad nami, serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiluj się nad nami, serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiluj się nad nami, serce Jezusa, zelżywością napełnione, zmiluj się nad nami, serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiluj się nad nami, serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiluj się nad nami, serce Jezusa, włócznią przebite, zmiluj się nad nami, serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiluj się nad nami, serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiluj się nad nami, serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiluj się nad nami, serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, zmiluj się nad nami, serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, zmiluj się nad nami, serce Jezusa, nadzieję w Tobie umierających, zmiluj się nad nami, serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiluj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiluj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, Uczyń serce nasze według serca Twego. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składam. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia. I racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. O Jezu, najsłodszy Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas, korzących się u stóp Twego ołtarza. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie Najświętszemu Sercu Twemu, by jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Ciebie wcale, wielu odwróciło się od Ciebie, wzgardziwszy przykazaniami Twymi. Zlituj się nad jednymi i drugimi, o Jezu najłaskawszy, i pociągnij wszystkich do świętego serca swego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili. Króluj tym, których albo błędne mniemanie uwiodło, albo niezgoda o dziele. Przywiedź ich do przystania prawdy i jedności wiary, aby rychlo nastała jedna owczarnia, jeden pasterz. Użycz Kościołowi Twemu bezpiecznej wolności, udziel wszystkim narodom spokoju i ladu, spraw, aby ze wszystkiej ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos. Chwała bądź Bożemu Sercu, przez które stało się nam zbawienie, Jemu cześć i chwała na wieki. Amen. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz, nie przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, hołd po wszystkie nieśmy dni, niech poddaje wiek wiekowi, hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi, niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłaś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcię otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi, chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Jezu drogi, tym, co serce Twe kochają. Niechaj skarb ten cenny drogi na wiek wieków posiadają. Niechaj skarb ten cenny drogi na wiek wieków posiadają. Za Twe laski dziękujemy, które serce Twoje dało. W dani dusze Ci niesiemy, by nas serce Twe kochało. W dani dusze Ci niesiemy, by nas serce Twe kochało. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jeszcze odpocznienie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niech jej świeci wiecznie, wieczne odpocznienie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niech jej świeci wiecznie, wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, Mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.